Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Мы, як заўсёды, пачынаем наш дзень з беларускай мовы і з кавы. І хоць так рана я не ўстаю, але каб узбадзёрыцца, мы адмыслова прыехалі ў беларускую кавярню ў Варшаве. Прывітанне, Евген! Прывітанне. Сярод усіх даступных смакоццяў, ці можна мне тут атрымаць беларускую мову? Калі ласка, у нас жа ж першая беларуская кавярня. Натуральна, што всіх кліентаў, всіх гасцей, всіх большасць мы абслугоўваем па-беларуску. 50% у нас кліентаў палякі, другая палова гэта акурат беларусы, украінцы і іншыя людзі, которые прыходзяць паслухаць, паразмаўляць па-беларуску. Это вельмі прыемна, вельмі класна, і мы стараемся так рабіць. Як рэагуюць палякі і украінцы на беларускую мову? Ці перапытваюць нешта? Ці як гэта выглядае? На самым пачатку, калі заходзілі украінцы, яны па старой звычцы пачыналі размаўляць па-расійску. Бо для іх, для большасці, нават, мне здаецца, на жаль, беларусы гэта некія людзі, можа, не рускія, але з которые не разумеюць іншых моваў. І з імі там, я памятаю, з намі, і ў Львове там у кавярнях пераходзілі афіцыянты на расійскую мову да першай просьбы, каб яны размаўлялі з намі па-украінску. І ў Варшаве, і дзесьці там нейкія камерцыйныя прапановы прыходзяць. Яны ўсе размаўляюць па-расійску. Раблю ім тут заўвагі, і украінцы вельмі здзіўляюцца. Яны першы раз у большасці выпадкаў бачаць у сваім жыцці беларускамоўнага беларуса і вельмі фанацеюць ад таго, што яны, аказваецца, ведаюць, таксама разумеюць, прынамсі, беларускую мову, і мы можам нармальна камунікаваць. Гэта вельмі дзіўная сітуацыя для іх, калі яны па-украінску размаўляюць, а па-беларуску, і все адзін аднаго разумеюць. Украінцам падабаецца, распавядаюць яны сваім сябрам, прыходзяць, шмат задаюць пытанняў пра Беларусь, бо, аказваецца, адкрываем для іх вочы, што Беларусь гэта не толькі Лукашенка, салярка, беларускія каўбасы і марозіва. А гэта і багата гісторыя, і вельмі падобныя традыцыі, і абсалютна, як гэта сказаць, асобная еўрапейская культура, так? То бок гэта нармальная краіна, у которой ёсць усё сваё. І мова ў тым ліку. Задаюць пытанні, запісваюць нататнікі, распавядаю пра Пазняка, пра Ларысу Генюш, пра нашых герояў. Гэта вельмі часта пераўтвараецца не ў продаж, не ведаю, выпечкі некай і кавы, а проста дыскусійны клуб. Мы стварылі культурнае месца, дзе людзі прыходзяць атрымаць інфармацыю пра нашу краіну. То бок, Евгенія, можна сказаць, што тут гэтая кавярня, якой ты кіруеш, гэта своеасаблівая такая амбасада беларушчыны ў Варшаве, так? Можа, не амбасада, а кансуляцік. А цяпер частка прафесійнай лексікі. Кажуць, што слова «кава» мае арабскае паходжанне і пайшло ў беларускую мову з турэцкай праз польскую. Каву мы робім на аснове эспрэса. Эспрэса у нас гатуецца з мяшанкі арабікі і рабусты, 70 на 30%. І гэта класічная італьянская кава. Мы не рабілі нейкіх эксперыментаў, і кліенты да нас прыходзяць па ўжо вядомы загадзя смак. І на аснове такога эспрэса у нас атрымліваецца іншая кава. Напрыклад, так больш-менш выглядае капучына. Капучына мы робім на адным эспрэса і ўспеньваем малако, дадаем туды таксама. Так выглядае класічна і, мне здаецца, найбольш папулярная сярод палякаў чарна кава амерыкано. Амерыкано у нас робіцца на двайным эспрэса і дадаем туды ваду. То бок, у адрозненне ад многіх польскіх кавярняў мы амерыкана не праганяем, там, не ведаю, да поўнага кубка, пакуль заварыцца да самага верха, а мы робім эспрэса і даліваем туды гарачай вады. Так яно атрымліваецца смачней. Таксама мы робім малочную каву, называецца латте. Латте ідзе на адным таксама эспрэса, але туды, у адрозненне ад капучына, дадаем больш малака, там большы кубак. І таму яно мае больш малочны смак. Далей фірмовым напоем, раз кавярня называецца
какава, то фірмовим напоем у нас ёсць какава таксама. Мы яе робім без цукра. Гэта вельмі падабаецца кліентам з Польшчы, прынамсі, бо тут вельмі папулярная какава з цукрам, гарачая шакалада, так называецца. Так, она вельмі салодкая, і кліенты здзіўляюцца, а як вы аддзялілі ад какавы цукар? Бо яны прызвычаіліся, што гэта некі Несквік, гэта некі ўжо адразу сумесь какавы з цукрам. Мы робім так. Гэта больш карысна і, мне здаецца, нават смачней. У беларускай мове, дарэчы, слова кава і какава не заўсёды жаночага роду. Таму тут ніякіх спрэчак в адрозненне ад іншых моваў быць не можа. Гэта вельмі зручна. Ласкава запрашаем, сардэчна запрашаем, шчыра запрашаем. І ўсё гэта па-беларуску. Евгенія, а чаму такая назва вашай кавярні? Шчыра кажучы, вялікага сэнсу тут няма, бо мы шукалі... Я подумаў, што вы любіце какаву. Ну, любім какаву, канешне, але выбіралі больш з той пазіцыі, каб слова чыталася на ўсіх мовах аднолькава. Каб не было такога, што ой, а што гэта значыць, там, а незразумела, як чытаць, куды націск ставіць. То бок гэта універсальнае слова, і з какавы мы робім, і ў булачкі дадаем, і напой заварваем. То бок гэта ўсім вядомы і любімы ўсімі прадукт. А слодычы ўсе вы самі пячэце? Усе рэчы, которые мы прадаем, тут нашыя беларускія дзяўчаты. Дома, ўсё гэта хатняя выпечка? Гэта выпечка робіцца на прафесійных кухнях ужо. Спачатку яна была хатняя, але калі мы выйшлі на больш шырокі такі маштаб, калі трэба пашыраць асартымент, натуральна, ў хаце гэта замала месца. Для нас, напрыклад, гэта важна, што робяць беларусы, бо часта палякі прыходзяць, кажуць, ой, а чаму гэта беларуская? Ну, мала чым адрознівацца ад польскіх, напрыклад, польскай выпечкі. Ну, гэта падкрэслівае тое, што ў нас блізкія проста традыцыі, блізкія народы, падобныя рэцэпты. Вось. І гэта нагадвае нашым суседзям, палякам, пра што яны не задумваюцца кожны дзень, што ёсць беларусы, вельмі блізкія, і што трэба пра гэта ведаць і памятаць. Таму вы абазначылі у назве, што ваша кавярня менавіта беларуская. Да нас гэтага ніхто не рабіў. Мне вельмі было сорамна за нашых людзей, за наш народ, што, гляньце, у Варшаве шмат кавярняў японскіх, грузінскіх, армянскіх, якіх хочаш. Беларусы хоць і адчынялі кавярні, але ніколі не называлі сваё месца беларускім. Мы гэта зрабілі, бо для мяне не можа быць інакш. Раз мы беларусы, мы прадаем свае прадукты, то гэта павінна па-нашаму і называцца. І гэта вельмі падабаецца нашым кліентам, нашым гасцям і прыцягвае ўвагу. Дарэчы, вяртаючыся да выпечкі, то трэба адзначыць, што слова печыва цяпер ужываецца ў аднясенні да пячэння, як бы да невялічкіх кавалачкаў цеста. А раней печывам называлі вось усе хлебабулачныя вырабы, ўсё, што было спечанае. Так. А тут, відаць, нейкія змены адбываюцца ў мове, і штораз часцей менавіта на пячэнне кажуць печыва цяпер. Як вы кажаце? Вялікай праблемы ў гэтым няма, як бы мова пастаянная наш удасканальваецца і развіваецца. Мова гэта жывы арганізм, і вядома, там пастаянна адбываюцца нейкія змены. Мы сябе абсалютна не заганяем у нейкія рамкі і гаворым так, як нам зручней. Печыва і печыва, всё окей. Раскажы, калі ласка, пра сябе, чым ты займаўся ў Беларусі перад тым, як прыехаў у Варшаву і адкрыў тут кавярню? Дзесьці так з года 2014-го маім хобі было дапамога палякам знайсці, даведацца больш інфармацыі пра Беларусь. Мы это рабілі, спачатку я сам рабіў, потым далучыліся сябры, мы стварылі в Фейсбуку старонку, праз якую там па-польску пісалі пра нашу краіну, перакладалі артыкулы, знаходзілі цікавыя фотаздымкі, адказвалі на багата пытанняў з боку нашых там падпісчыкаў. Пазней зрабілі інфалінію. У нас працаваў такі інтэрнэт-нумар польскі, на который можна было званіць, там, не ведаю, з польскага мабільнага тэлефона і задаць пытанне, там, як запісацца, не ведаю, у бібліятэку ў Берасці, каб пашукаць там нейкія кніжкі, альбо набыць квіток з Эльвы там да Новагрудка, альбо дзе зняць кватэру праз які сайт, там, не ведаю, у Віцебску. То бок ты займаўся таксама сферай паслуг, так, у Беларусі, перад тым, як
Фактычна таксама ўвайшоў у сферу паслуг тут у Польшчы. Ну, спачатку гэта была сфера інфармацыйная, бо мы ўсё ж такі больш кансультавалі, інфармавалі і перадавалі інфармацыю для патэнцыйных турыстаў. Калі Беларусь пачала адкрывацца для замежных турыстаў і пачаўся безвіз, так званы, мы пачалі, вось гэта хобі перарасло ў працу. Так, мы пачалі з сябрамі зарабляць на гэтым грошы. Арганізоўвалі там турыстычныя экскурсіі, велавандроўкі, нейкія там сустрэчы бізнесаў. Так, калі палякі шукалі партнёраў в Беларусі, мы маглі это арганізаваць. І ўсё вельмі класна, здорава працавала. Гэта мела агромісты патэнцыял, пакуль не пачаўся каронавірус, а пазней у Беларусі выбары. І справа адкрыцця межаў яна стала неактуальнай. Так, то бок Беларусь цалкам закрылася. Увесь свет закрыўся, так, а Беларусь яшчэ ўзмацніла сваё закрыццё гэтымі паслявыбарчымі рэпрэсіямі, калі ўжо ў першую пятніцу перад выбарамі турыстаў заварочвалі назад. Людзі тэлефанавалі з Тэрэсполя, з аўтобусаў, казалі: слухай, у нас ёсць усе дакументы, мяне не пускаюць в Беларусь. Беспадстаўна абсалютна, не тлумачачы там ніякіх прычынаў. Ну і вось так мы пераехалі ў Польшчу і пачалі распавядаць пра сваю краіну ўжо не ў інтэрнэце, а вось менавіта падчас асабістых сустрэчаў. Людзі прыходзяць, задаюць пытанні, а мы дзелімся інфармацыяй. А што да пытання, як я дакаціўся да гастранамічнай сферы? Так, вельмі цікава. Гэта абсалютна выпадкова і спантанна, бо прыехаўшы ў Варшаву, трэба было чымсьці займацца. А ў Варшаве тут проста ўсе мае дзяўчаты займаліся выпечкай. Нават не ведаю, можа быць, большая палова маіх знаёмых не падлічвалі, мне ўжо зараз так здаецца, што палова журналісты, а другая палова гэта пекары там розныя. І карацей, кавярня паўстала, па-першае, як магчымасць зарабляць грошы, рэалізоўваць свае нейкія там задумы, бо калі дзяўчаты выпякалі, хацелася дзяліцца гэтым з большай колькасцю людзей. Мы палічылі, што на гэта можна зарабляць. Евгения, задоволены ты? Я задаволены. Мне здаецца, што... А што так няўпэўнена кажаш? Ёсць цяжкасці? Не ў цяжкасцях справа, а хочацца ўжо чагосьці большага. Хочацца новых эмоцыяў, хочацца нешта больш. Дык што ў планах? Якая вялікая кавярня ці, можа, сетка? В планах стварыць, можа быць, большае месца, дзе кліенты і нашыя госці маглі б пасядзець і паразмаўляць паміж сабой. Бо людзі сапраўды прыходзяць па мову беларускую, пагаварыць тут, нават нейкія знаёмствы, сустрэчы арганізоўваюць, прыязджаюць там адзін чалавек там з Макотува, другі з Бялолэнкі, дамаўляюцца сустрэцца тут. Беларускамоўныя асобы, так? Так. Менавіта тут. Незнаёмыя людзі спісваюцца паміж сабой, можа ў тэлеграме, дамаўляюцца сустрэцца. Яны не ведаюць, там хлопец прыйдзе ці дзяўчына, але яны арганізоўвалі такія спатканні ўсляпую, так? Так, беларускамоўныя. І тут дзяўчаты прыходзілі рэальна, адна прыйшла, кажа: ой, зараз вот сижу, чакаю, хто прыйдзе да мяне, не ведаю, мужик гэта будзе ці дзяўчына. Вось, прыйшла дзяўчына, сядзелі гадзіны-дзве, размаўлялі пра тэатр, пра гісторыю. Толькі што пазнаёміліся. Такія рэчы у нас адбываюцца часта. І хацелася б, каб пашырыцца трошки. Мы сталі занадта вядомыя. Вось, хаця хацелася б яшчэ больш так праславіцца, бо шмат людзей прыязджае, мала месца. Таму мы ўжо пачалі задумвацца пра гэта. Яшчэ не ўзяліся за пошук памяшкання, не ведаю, колькі гэта часу займе. Але я спадзяюся, што прыдумаем нешта. Евгения, чаму такія партрэты вісяць у вас у кавярні? Тры постаці. Гэта людзі, которые вельмі моцна паўплывалі на мой светапогляд. Гэта героі Беларусі, гэта мае сябры, землякі. В вялікай ступені, дзякуючы ім, паўстала гэтая кавярня. Бо весь мой лёс, всё маё жыццё, яно прасякнута беларушчынай. Калі мы стваралі кавярню, мы не маглі зрабіць эту кавярню не беларускай. Мы не маглі не размаўляць з нашымі кліентамі не па-беларуску. Гэта ўсё натуральна адбываецца, дзякуючы вось такім людзям, першую чаргу, як Ларыса Геніуш, Зенон Пазняк, Зміцер Дашкевіч, мой сябар, который ніяк не можа з турмы выйсці. І мы пра іх распавядаем нашым кліентам, многія задаюць пытанні, асабліва палякі, вельмі цікавяцца ўжо беларускай гісторыяй у нашым месцы. Таму мы знайшлі для іх месца і распавядаем. Гэта вельмі важна. Дзякуй вялікі, Евген, за пачастункі, за каву, за цудоўную размову. Як мага больш кліентаў зычу. Дзякуй вялікі. Ну, а вы, дарагія сябры, калі раптам у Варшаве і хочаце выпіць смачнай кавы,
нечым падсілкавацца ды паразмаўляць па-беларуску, то прыязджайце сюды, у беларускую кавярню на Грахове.